Мае дарагія беларускі, сёння я хачу павіншаваць вас з нашым святам, Днём маці. Кожная з нас разумее, што любоў да дзіцяці – гэта не проста пачуццё, гэта штодзённая праца і вялікая адказнасць. Для мяне быць маці – гэта знаходзіць моц усміхнуцца сыну, нават калі хочацца крычаць ад няўцешнасці і стомы. Абняць дачку, калі яна плача, таму што ёй страшна, ці яна сумуе па тату. Любіць – гэта рабіць усё для сваіх дзяцей, нават калі гэта значыць не бачыць іх тыднямі. Іншы раз мне здаецца, што я дрэнная маці, у якой не хапае часу нават схадзіць з дзецьмі ў заапарк ці паесці марозіва. Але калі я гляджу на тое, як Карней гаворыць мне, што хоча, каб спынілася вайна, як Агнія малюе татаў партрэт, каб даслаць яму за краты, я ганаруся сваімі дзецьмі, якія ўсё разумеюць не горш за дарослых. Для мяне важна, каб мой сын ніколі не адчуваў адзіноту, ніколі не заставаўся сам-насам са сваімі праблемамі. Але яшчэ больш важна для мяне, каб у майго сына быў родны кут, месца моцы, якое ёсць і ў мяне, у гародні. Я хачу, каб ён кожны дзень адчуваў падтрымку сваіх родных і сяброў, павагу да сваіх каранёў і адказнасць за тое, каб захаваць пабудаванае нашымі продкамі. Таму я заўжды кажу Мікалаю Каралю, што без гісторый, без матчынай мовы, без ведаў аб мінулым яму будзе вельмі цяжка рухацца наперад і вельмі проста згубіцца. Мае любімыя беларускія жанчыны, паважаныя маці і бабулі. Толькі мы з вамі ведаем, якую вялікую працу мы робім штодня, якую вялікую адказнасць нясем перад нашымі дзецьмі за будучыню, якую мы дзеля іх пабудуем, і перад будучыняй за тых людзей, якіх мы правядзем у свет. Я абдымаю кожную з вас і дзякую вам за гэтую працу. Я дзякую вам за тое, што нават у змрочныя часы вы здольваеце выхоўваць годных, сумленных дзяцей. Давайце разам працягваць будаваць для іх мірны, бяспечны, незалежны свет, якога яны сапраўды заслугоўваюць. З Днём маці!